сучасна Літва, гэта сучасная Беларусь. А Літва жмоць. Тое, што ён пісаў Літва, бацькоўскі край, ты як здароўе тое, не цэні маючы, страцім за залатое, ён маў сваю радзіму, сучасную Беларусь. Сябе называў увесь час ліцвінам, прытым з мяккім знакам ліцвін, я ліцвін казаў. Ну, праўда, калі жыў за мяжой, то ён пісаў і што маці полька, верш ёсць такі, і палякам сябе называў, ну, па веравызванню больш гэта, гэта шляхта каталічына, скажам так. Вось. Увесь час марыў пра вяртанне на радзіму, і нават вось літаральна учора у лістах да сяброў выпадкова вынайшла выраз, дзе ён піша, узгадвае Беларусь, менавіта слова Беларусь. Ён быў у Маскве, быў у Адэсе, у Крыме, у Петербургу, і вельмі часта яго запрашалі на вечарыны літаратурныя, якія праводзіліся ў дваранскіх дамах, у дваранскіх сем'ях. У Адэсе запрашала і Каріна Сабанская, і графіня Варанцова. І вось менавіта графіня Варанцова з адэскага перыяду была ж такой блізкай, цеснай сяброўкай. Акуляры Адам Міцкевіч забыўся яшчэ ў Маскве. І калі ён ад'ехаў за мяжу, паехаў ўжо ў маі 1829 года, графіня Варанцова гэтыя акуляры захоўвала ў сябе доўгі час. Потым яна перадала сваім дзецям, нашчадкам, і ўжо ў 1955 годзе, калі быў адкрыты наш музей, з Масквы прыйшла бандэролька з запіскай на рускай мове «Ачкі» Адама Міцкевіча. Гэта падарунак нашчадкаў Варанцова. Калі б, я так думаю, не зрабіў ён так шмат для літаратуры, для нават палітычнай дзейнасці, можа, яго не заўважылі бы, але нарадзіўся ён на беларускай зямлі і чэрпаў натхнення з атачэння, з мясцовага асяроддзя, з творчых вытокаў, з народных вытокаў. І тым больш, што вершы, асабліва вось першапачатковыя і балады, і рамансы, і нават лірычныя, яны заснаваны шмат на беларускіх звычаях, традыцыях, на фальклоры, на якім бы ён выхаваны, выступаў за свабоду, калі займаўся палітычнай грамадскай дзейнасцю, не толькі ж беларусаў ці палякаў. За мяжой ён займаўся за свабоду ўсіх прыгнечаных народаў, змагаўся, выступаў, удзельнічаў у паўстанні, паехаў у Турцыю падчас Крымскай вайны, дзе змагалася шмат народнасці супраць расійскай імперыі. Палітыка цара, самадзяржавы для яго была захопніцкай. Там ён паехаў змагацца за свабоду і бацькаўшчыны сваёй, і прыгнечаных народаў. Чалавек свету, я так лічу. Ну, гэтыя следчыкі, Мальдзіс, Марфлін, напрыклад, яны таксама кажуць так, што гэта беларускі польскамоўны паэт. Мне больш так падабаецца.